Святлана Акружная паўстагоддзя грае на тэатральнай сцэне. Таму наведалі выставу і калегі па коласаўскім тэатры ў Віцебску, з якімі Святлана Артёмаўна сыграла ў дзясятках спектакляў. Адной з самых яркіх была пастаноўка «Хам» Бориса Эрена. Я говорю: Борис Владимирович, у меня такой уникальный есть материал. Он говорит: высылай. Я как раз сейчас лежу в больнице, делать мне нечего, высылай книгу. Я выслала книгу, она у меня, я ее отдам в музей. И он над этой книгой, он работал, он не брал пьесу Купаловского, а делал сценарий именно непосредственно по повести Элизы Ожешко. На выставе ёсць фотаздымкі са спектакля «Улада Цемры», дзе актрыса грае сваю першую ролю – дзяўчынкі Анюткі. А пасля яшчэ адной прэм'еры Святлану Акружную назавуць лепшай дачкой, сыгранай за ўвесь час існавання спектакля «Зацюканы апостол». Але рашэнне паступаць у Мінскі тэатральны інстытут было няпростым. Не я выбирала профессию, а профессия выбрала меня. И родители как бы не хотели сделать меня медиком, но у них ничего не вышло. Слишком большая была любовь. Я с 6 лет и до конца своей жизни верна своей профессии. Па тэатральных касцюмах, прадстаўленых у музеі, відавочна, што мініяцюрнай актрысе даставаліся звычайна ролі моцных жанчын і ў кінастужцы «Плач перапёлкі», і ў спектаклі «Жаворонок», дзе яна сыграла Жанну Дарк. В начале нулевых у нас были Дни культуры Беларуси в Париже по приглашению Пьера Кардена. И мы смогли попасть на одну из центральных площадей Парижа, где установлен золотой монумент Жанне Дарк. И вот эта фотография, которая есть у нее в архиве, фотография маленькой, хрупкой Светланы Окружной Жанны Дарк и огромной Жанны Дарк на коне, на большом постаменте, летящей фактически в небо Парижа. Святлана Артёмаўна перадала многія свае ўзнагароды, дакументы і фотаздымкі Віцебскаму абласному краязнаўчаму музею. Таму цяпер з імі можна пазнаёміцца і ў асноўнай экспазіцыі.